Спецслужби Лукашенки рихтують терористичний акт на території Польщі з метою знищити Павла Латушку і ягоних поплечників. Виконавцями мусять мірковано стати кримінальники, яких контролює былий намісник керівника Губазіку. І проникнення бойовиків Лукашенки можуть якраз прикривати нелегальні мігранти до ескалації кризису на білорусько-польській межі. Падрабязнасці справы апублікаваў сайт EU Observer у артыкуле под назвай «Беларускія выгнаннікі ў еўразвязе баяцца забойцаў, звязаных з рэжымам». Мы пойдзем далей. У матэрыяле з Дмітра Міцкевіча пакажам твар і назовем імя меркаванага кіраўніка беларускай банды ў Польшчы, мэта якой Павел Латушка і ягонае народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Паводле наяўнай інфармацыі, аперацыяй па арганізацыі тэрарыстычнага акту супраць Павла Латушкі і ягоных калегаў па народным антыкрызісным упраўленні займаецца палкоўнік Владзімір Ціхіня, былы начальнік другога ўпраўлення Губазіку, якое мусіла, так бы мовіць, супрацьдзейнічаць арганізаванай злачыннасці. Его знали все криминальные авторитеты и сотрудники МВД. Он мог решать любые вопросы в местах лишения свободы, лично ездил даже к криминальным авторитетам, встречался с ними и имел какой-то вес в их среде. Аднак на пачатку 2020 года Ціхіню арыштавала КДБ па вядомай цукровай справе, калі кіраўнікі цукровых заводаў пры спрыянні сілавікоў арганізавалі шэрую схему па продажы беларускага цукру ў Расіі. Тады Ціхіню абвінавацілі ў атрыманні хабару і змясцілі ў СІЗА КДБ. Будьте бдительны, товарищи. Будьте бдительны. Але напрыканцы жніўня 2020 году апальны палкоўнік зноў спатрэбіўся свайму начальству і быў вызвалены. Его выпустили с целью одной, чтобы он предложил преступным авторитетам в Беларуси выступить на стороне оппозиции для участия в протестах, чтобы протесты были скомпрометированы. То есть власти бы показывали такую картинку, что задерживают уголовников, которые все в мастях, в наколках, и тем самым бы говорили, что преступники поднимают восстание и борются с Лукашенкой, а милиция защищает белорусский народ. Паводле Байпол Ціхіня звярнуўся з гэтакай прапановай да злодзеяў у законе, аднак атрымаў адмову, пасля чаго на час знік з радараў. І ўжо ў 2021 годзе атрымаў заданне арганізаваць сілавыя акцыі супраць праціўнікаў Лукашэнкі за мяжой. Для чаго звярнуўся да злодзея ў законе Александра Кушнерова, якога называюць былым штатным кілерам групоўкі Марозова, што дзейнічала ў 90-е ў Гомельскай вобласці. Вор в законе по кличке Кушнеров получил задание от Ціхіні выехать в Евросоюз для совершения каких-то акций возмездия в отношении лидеров оппозиции, находящихся за границей, в том числе и Байпол. То есть у нас как раз была информация получена как раз о Байполе. Вот. Мы своевременно среагировали, установили, что Кушнеров обратился в посольство польское в Минске, в консульство, за получением шенгенской визы. То есть информация подтверждалась. И ему благополучно было в визе отказано. Здаецца, гэта не стала вялікай перашкодай. Па інфармацыі Белсату, кіраваць групай па арганізацыі тэракту меркавана быў прызначаны іншы чалавек – Андрэй Паспехаў, па мянушцы Паспех. Аб гэтым сведчыць прызнанне чалавека, які адмовіўся сачыць за Латушкам у Варшаве, за што быў збіты Паспехавым і ягонай групоўкай. Люди это сгодно были, которые сотрудничают вместе с Кушнером, Вороной. Кушнер говорил там: ребята, давайте душите его, потому что генерал висит на мне, не слазит с меня чтобы информацию. Они конкретно хотели, чтобы я давал им информацию, собирал информацию. Она внедряет сюда свои группировки эти, наркоманские группировки. Порождают ненависть, чтобы поляки нас не любили, не уважали, заставляют воровать. Как это было неоднократно. Наркотики употребляют, еще и других подсаживают на наркотики, чтобы им давали информацию. Основные люди: Паспех, Андрей Паспехов, Береш, Ваня, Сергей Таракан.
Сама група можа налічваць до 10 чалавек, якія знаходзяцца на тэрыторыі Еўрапейскага звязу. Імёны часткі удзельнікаў маюцца ў рэдакцыі «Прасвету». Аб гэтакіх планах спецслужбаў Лукашэнкі заяўляў кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Гэтыя злачынцы знаходзяцца на тэрыторыі Польшы і Еўразвязу і рыхтуюць тэрарыстычныя акты супраць мяне і маёй каманды пад кіраўніцтвам Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі. А паралельна з гэтым рэжым Лукашэнкі працягвае ціск на Польшчу пры дапамозе мігрантаў. І выглядае на тое, што нас чакае далейшая эскалацыя сітуацыі. На гэтым тыдні нелегалы паспрабавалі сілай прарвацца на тэрыторыю суседняй краіны з выкарыстаннем палак і камянёў. У выніку 2 польскіх памежнікі трапілі ў шпіталь. Widać było na nagraniach, że tym ludziom towarzyszyły. На відэа бачна, што разам з мігрантамі там прысутнічалі службы рэжыму Лукашэнкі. Таму я перакананы, што гэтыя атакі былі арганізаваныя рэжымам Лукашэнкі. Там былі сабраныя адпаведныя асобы з гэтых мігрантаў і правакатары. Аднак гэта не новая з'ява. Падобныя баявыя групы фармаваліся ў лютым 2020 году на турэцка-грэцкай мяжы, калі турэцкія сілавікі дастаўлялі мігрантаў на мяжу з Грэцыяй і ўзброівалі іх ёмістасцямі з газам, якімі тыя пасля кідалі ў грэкаў. Паводле Вітольда Рэпетовіча, Лукашенко хоча справакаваць страляніну з боку польскіх памежнікаў. Адпаведна, ў хуткім часе мігранты могуць выкарыстаць не толькі палкі і камені, але і іншую зброю для сілавога прарыву мяжы. Не выключаны і сцэнар з падкіданнем целаў мігрантаў на мяжу, каб пасля паведаміць пра ахвяры ў выніку дзеянняў польскіх памежнікаў. Да таго ж, рэжым Лукашэнкі можа выкарыстоўваць міграцыйны крызіс для прыкрыцця сваіх іншых планаў. Jest coś takiego jak funkcja STILF. Ёсць такая з'ява, як функцыя прыкрыцця міграцыйнай плынню. Уключэнне ў гэтую плынь асобаў, якія некантралявана перакрочаць мяжу і мусяць правесці на месцы вызначаныя дзеянні. Адпаведна, хаос на мяжы можа быць падставай для перакідвання падобных асобаў. З другога боку, у сілавікоў Лукашэнкі ўжо саміх непакоіць вялікая колькасць мігрантаў у Беларусі, якіх пакуль немагчыма масава перакінуць праз межы Еўразвязу. Адпаведна, распрацоўваюцца іншыя варыянты далейшых дзеянняў, калі эскалацыя на мяжы з Польшай не принесе потребных выников. Видимо, уже с россиянами достигнута договоренность, и мигрантов будут отправлять в район Пскова для того, чтобы они переправлялись в Эстонию и Латвию для переправки дальше в Скандинавию, и в район Украины, в район Брянска, чтобы они через Харьковскую область проникали в Украину, а потом пытались дальше через Западную Украину выезжать в Европу. Што праўда, расейцы пакуль не выказвалі асаблівага жадання публічна свяціцца ў дадзенай гісторыі, а выпраўляць тысячы мігрантаў краіны паходжання Лукашенко дакладна не будзе. Адпаведна, лёгкага выйсця для шклоўскага дыктатара зараз проста не існуе.